Вельмі важна, каб было арганізавана незалежнае назіранне за выбарамі, таму што гэта дае магчымасць, першае, устанавіць, якая была яўка, колькі людзей прыйшло афіцыйна і колькі налічылі назіральнікі. Другі важны момант — гэта ці быў адкрыты галосны падлік галасоў, ці паказвалі вынікі, ці паказвалі бюлетэні выбаршчыкам. Ну і трэці момант — гэта інцыдэнты, якія пастаянна маюць месца на выбарчых участках, пачынаючы ад так званых перадвыбарчых каруселяў, калі адны і тыя самыя людзі галасуюць некалькі разоў, да зменаў выніковых лічбаў у пратаколах. Вельмі важна, каб грамадзяне ішлі галасаваць, калі яны маюць гэты намер, у асноўны дзень галасавання, таму што практыка ўскрыцця скрын для датэрміновага галасавання, она паказвае, што вынікі вельмі моцна адрозніваюцца ад вынікаў, якія фіксуюцца ў асноўны дзень галасавання. І моя рэкамендацыя — рабіць гэта вечарам, паглядзець, пераканацца, што у журнале замест вас ніхто не распісаўся, і таксама праяўляць актыўную грамадзянскую пазіцыю, цікавіцца у старшыні, у сакратара выбарчай камісіі, дзе будзе знаходзіцца пратакол з вынікамі галасавання на выбарчым участку, таму што ў адпаведнасці з заканадаўствам яны павінны знаходзіцца ў агульнадаступным месцы. Каждый грамадзянін, ён мае права азнаёміцца. Чаму гэта важна? Таму што сайт Цэнтрвыбаркама не друкуе вынікі галасавання па кожнаму з выбарчых участкаў. І гэтыя звесткі, яны фактычна з'яўляюцца схаваны. Чаму яны робяць гэта? Мяркую, гэта з'яўляецца элементам фальсіфікацыі, каб схаваць магчымыя недакладнасці са звестак, якія ёсць у пратаколе, якія ім патрэбны.